опосе на международном пленэре Гончаров народный мастер Республики Беларусь Вячеслав Николаевич Яковенко представил целую коллекцию игрушек из глины. Цацка робится так само с добрым настроем, потому что коли у майстра дрэнны настрой, и он за глину и не возьмется вогуле, потому что и она живая истота, и она так само отчувая настрой, ауру майстра. И коли он с добрыми помыслами, то и она ему тады поддастися, и из яе можно зляпить на вот усё что угодно. Гэта частка паднепроўскай глінянай цацы. І яна нават самая архаічная, самая старадаўняя, ну нават з усіх славянскіх цацак. Тэрыторыя верхняга Паднепроўя гэта тыя межы, дзе калісьці жылі радзімічы і смаленскія крывічы. Асаблівасці паднепроўскай цацкі у тым, што яна самая абагуленая, вось, напрыклад, возьмем, ну, як, ну, вось гэту цацку. Гэта самая старадаўняя, гэтыя вобразы нясуць вялікі сэнс. Справа ў тым, што яны добрая, яна добра лажыцца ў руку, зручная, загладжаная, каб дзіцё нідзе не паранілася. Калі яна і ўпадзе, яна амаль і не разбіваецца. Гэта цацка, як, ну, тады ще, вядома, гэта несла сакральную функцыю. Самая старадаўняя найдзена гэта другое тысячагоддзе да нашай эры. Гарадзішча Гарошкаў на Гомельшчыні, там стойбішча первабытных людзей. Вось, напрыклад, конік. Вось гэты конік, гэта цацка, якая, ну, можна сказаць, сярэднебеларуская цацка. У яе тры гукавыя адтуліны. На ёй можна выконваць спевы, спяваць мелодыю, а таксама яшчэ асаблівасць паднепроўскай цацкі ў тым, што яна імітуе галасы птушак і звяроў. Ну вось, напрыклад, конік. Вось так ён іржэ. У славян былі цацкі, якія складаліся з некалькіх вобразаў звяроў. Вось гэта качка-конь. Мы бачым галаву качкі, а тулава каня. Яны былі таксама розныя. Была галава каня, тулава качкі. Былі і такія. Вось гэта цацка зроблена амаль што так, як былі раней, быццам бы яна з раскопак. У яе две гукавых адтуліны, і яна можа і кракаць, і іржаць. Асаблівасць гэтай цацкі, у яе вялікія вушы. Ну, вось гэта вершнік, таксама на кані. Калі мы ўжо каснуліся гэтай цацкі, возьмем гэтую цацку. Гэтая цацка, мы бачым, уже мае 4 гукавых адтуліны. І яна цікава тым, што я яе знайшоў выпадкова ў газеце «Лім». Калісьці студэнты нашай акадэміі, гэта дзесьці 1966 год, былі ў музеі Санкт-Петербургу, там быў музей этнаграфіі народаў СССР. Зараз ён называецца Музей этнаграфіі народаў Расіі. І вось там яны замалявалі некалькі вырабаў, якія былі із ткацтва і гэта ручнікоў, і вось такая цацка. Гэта я ўбачыў у газеце. Як бачыце, таксама галава пеўня, гэта коні певень. Вот 4 ножкі, а галава пеўня, вось ён з шышачкай. Бывае ўперад завернута, бывае назад. І тут ён таксама можа і мелодыю сыграць, і кукарэкаць, і заіржаць канём. Яны былі не то размаляваны, не то ангобны, такімі пятнамі.
такие цацки вядомы з 19-го стагоддзя, уже яны у музеі былі. А вось гэта вас зацікавіла. Гэта цацка магілёўская. На Магілёўшчыне ў 19-м стагоддзі 10 майстроў рабілі толькі цацкі. Гэта азначае ў сваём выданні губернатар Дамбавецкі апісанне Магілёўскай губерніі. І вось там, каля манастыря пад Ніколі, яны гандлявалі. І вось зусім нядаўна чалавек, які там жыве, гэта Александр Жураўскі, знайшоў на агароді шмат цацак. Асабліва яшчэ ў тым, што здесь мы бачым вершніка ў брылі, ў саламянным брылі, якія былі, ну, насілі сяляне, да не толькі сяляне. Ну, вось гэта тыповая птушка ўжо на падставачкі былі і на лапках. Таксама спявае. Сергей Бойко, Алексей Цибульский, телекомпания «Скиф».